Дорогие браты и сестры, звычайна у гэты дзень, у гэтую урачыстасць мы асаблівым чынам узгадываем, уяўляем сабе Хрыста як валадара. І узгадываем гэтую праўду, сапраўды, што Христос, Ён валадарыць над усім светам. Але ёсць нейкая такая спакуса уяўляць Хрыста валадаром, каралём паводле вось такіх нашых людскіх уяўленняў, людскіх прадстаўленняў аб тым, які валадар павінен быць. Моцны, справядлівы, такі, які ў стане вырашыць любую праблему ў адно імгненне. Такі валадар, чыё слова слухаюць усе, бо за гэтым валадаром стаіць вялікае, моцнае войска. Вось так хочацца, такое наше людское уяўленне пра валадароў. І неаднойчы ёсць такая спакуса так уявіць Бога. І, ведаеце, нездарма у гэты дзень, у гэтую урачыстасць, якая мае назву Хрыста валадара свету, прыходзіць Божае Слово, Евангелие, дзе мы бачым Хрыста. Не як валадара гэтага свету, які сядзіць на троне з нейкімі там, што там звычайна каралі трымаюць у руках, там нейкія сімвалы ўлады. Мы бачым Хрыста, які укрыжаваны. Хрыста, чый трон – это крыж. Хрыста, які церпіць. І по-людскі мы можам сказаць, што-то не то, штосьці неправільнае. Хрысціянскі Бог слабы. Ён не мае ў сабе сілы. Але ведаеце, чаму так адбываецца? Таму што сапраўды сіла Бога, моц Бога, яна не такая, якой мы уяўляем. Яна не з'яўляецца чыста фізічнай сілай, моцай, чымсьці такім, што ты можаш зрабіць усё. Хоць мы кажам, што Бог усемагутны, але сапраўдная ягоная моц, яна ў бязмежнасці ягонай любові. Ведаеце, сапраўды гэта дзіўна. Евангелие прыходзіць, Христос укрыжаваны, Христос церпіць. І зноў-такі мы бачым нашага валадара Хрыста, які праходзіць праз цярпенне. І неаднойчы таксама ў нашай свядомасці хрысціянскай з'яўляецца вось гэтая такая думка аб тым, што цярпенне, яно неабходнае для таго, каб збавіцца. І мы вельмі часта кожнае цярпенне так успрымаем. Памятаеце, вось гэта наша прымаўка, як людзі кажуць, Бог цярпеў і вам велел. І мы так успрымаем, прыходзіць нейкі досвед цярпення, ты веруючы чалавек, ты павінен яго прыняць і не гавары ні слова. Так, як Христос вось на крыжы моўчкі з пакорай прынімаў гэтае цярпенне. І ведаеце, цярпенне мае свой сэнс. Але вось меня заўсёды неяк так стрымлівала нейкая такая, штосьці не давала супакою. І ведаеце, простая рэч. Я зразумеў, што Бог, сам Бог, Он не хоча цярпення. Больш таго, Бог не хоча, каб мы цярпелі. Бог гэтага не планіруе. Это не ягонае прагненне, і Бог з цярпення, з нашага цярпення не атрымлівае ніякай асалоды. Бог не хоча гэтага. Узгадайце гэты момант, калі Христос даходзіць да моманту свайго жыцця, калі трэба ўвайсці ў цярпенне. Калі мы яго бачым у Евангеліі, апісваецца гэты момант, калі Христос знаходзіцца ў аліўным садзе. Перад тым, як яго арыштуюць, і распачнецца ягоны крыжовы шлях, так званы, яго цярпенне. Як вядзе сябе Христос? Ойча, няхай гэтая чаша мяне абміне. Он не хочет гэтага.
Яго няма прагнення і асалоды з таго, што вот я зараз буду цярпець. Это нормально. Это нормально, што мы не хочам цярпення і стараемся яго пазбегнуць. І, в прынцыпе, так і трэба рабіць. Старацца, каб гэтае цярпенне неяк там пазбегнуць, бо ключом да збаўлення не з'яўляецца само цярпенне. Бог цярпеў, значит, і мне, каб спасцісь, надо цярпець. Але ключом да збаўлення з'яўляецца штосьці іншае. Што? Христос уваходзіць у цярпенне, у смерць, маючы канкрэтную мэту. Сэнс цярпення. Бязмежная любоў да іншага чалавека, да ўсіх людзей. Дзякуючы яго цярпенню Бога, ён нас збаўляе. І, ведаеце, вельмі цікава, таксама ў сённяшнім Евангеліі, вельмі сімвалічна атрымліваецца. Христос памірае, і все людзі ўжо ад яго адварочваюцца. Все навокал на яго паказваюць пальцам і кажуць, калі б ты быў сапраўдным, то ты б вось так паступіў, ты б сышоў з крыжа, ты б злагодзіў свае цярпенні. Навошта гэта ўсё? Христос ведае навошта. Христос дазваляе прыбіць сябе да крыжа, каб аказацца побач аднаго з злачынцаў. Канешне, гэта не толькі гэта было мэтай уратавання аднаго хаця бы чалавека. Христос ратуе ўсіх людзей, але вельмі сімвалічна, паглядзіце, за момант да смерці Христа ён ратуе злачынцу. Кажуць, вось гэты вельмі прыгожыя словы. Кажу табе, сапраўды кажу табе, сёння будзеш са мной у раі. Это, ведаеце, таксама это вельмі ўзрушвае, на што Бог гатовы, каб уратаваць чалавека. Бог гатовы быць распятым разам з ім. Ён дазваляе на гэта. Зноў-такі можна ўзгадаць усе гэтыя нашы пытанні, калі все ад мяне адварочваюцца, калі я праходжу праз цярпенне, праз смерць, можа, нават і заслужаную, церпячы за свае грахі, за сваю віну. Калі ўсе перакрэсліваюць мяне, узнікае гэта пытанне, а дзе Бог? Бог укрыжаваны разам з табой. Каля цябе. Бог хоча з табой размаўляць. Это вельмі ўзрушвае, ведаеце, асабліва калі бачыш, як гэта дзеецца сапраўды ў жыцці, калі вось да такіх людзей пачынае прамаўляць Бог. Але вяртаючыся да гэтай думкі, цярпенне, яно збаўляе толькі тады, калі мае вось гэты сэнс. Любоў. Любоў альбо да Бога, альбо да іншага чалавека. Прыняць цярпенне можна толькі з любові да Бога і да іншага чалавека. У імя нейкай ідэалогіі доўга не вытрымаеш. Нейкі час, напэўна, можна, калі быць сильна матываваным, да? Але не заўсёды ты будзеш здольны дайсці да канца. Цярпенне набывае сэнс толькі тады, калі ты церпіш, прымаеш, згаджаешся на яго дзеля іншага чалавека. І зноў-такі тут вельмі складана, таму што, канешне, нашае жыццё ў кожнага рознае, і гэтых цярпенняў нашых вельмі шмат. І ёсць моманты, калі мы неаднойчы можам нават саміх сябе падманаваць. Калі мы кажам, я з любові да гэтага чалавека буду з ім, а гэты чалавек знішчае мяне. Не ведаю. Все гэтыя гісторыі з нашых сем'яў. Там шмат усяго. І, канешне, вось гэтыя моманты яны вымагаюць добрага распазнання. Але сапраўды, дарагі браты і сёстры, ёсць моманты у тваім жыцці, калі ты можаш пазбегнуць цярпення, але уваходзіш у яго, згаджаешся на яго дзеля Бога альбо дзеля іншага чалавека. Самыя яскравыя моманты, прыклады такого цярпення, конечно, это заўсёды будуць мучанікі.
мучанікі з Росіцы, да, ведаем іх гісторыю. Два святара, якія засталіся з людзьмі, хоць маглі ўцячы. Засталіся і былі забітыя разам з гэтымі людзьмі. Які сэнс у гэтым цярпенні? Па-людскі ніякага, абсалютна ніякага. А па-божаму яны засталіся з людзьмі і ратавалі іх да самага апошняга моманту і разам з імі засталіся, прайшлі праз смерць. Яны аб'явілі ім, паказалі ім Бога, які разам з імі быў да канца. І вось такое цярпенне, оно мае сэнс 100%. Нават сёння мне трапілася такая гісторыя таксама на вочы. Она таксама з Другой сусветнай вайны пра святара, пра дамініканца з Польшы, Міхаіл Чартарыскі, здаецца, так яго завуць, які па розных там прычынах трапіў не жадаючы, але трапіў у момант баёў нейкай, там змагаліся арміі, і ён проста патрапіў туды і не ведаў, што рабіць, і запекаваўся, проста трапіў у шпіталь, дзе былі параненыя, і разам з імі застаўся. Як святар, будучы ў шпіталі і так якось нейк там апякуючыся гэтымі людзьмі параненымі. І калі быў момант, што трэба было адступаць, што ўсё было ўжо праіграна, салдаты уцякалі проста. І уцякаючы, апошняе, што яму сказалі: бежим з намі, мы табе дапаможам, а раненых не забіраем. Так бывае, ведаеце, вайна — это вельмі жорсткая рэч. Просто вырашылі іх пакінуць, таму што не было ніякіх спосабаў уратаваць. І вось гэты святар сказаў так, што не, я з імі застануся. Яму кажуць: зараз немцы прыйдуць, і яны тут нікога жывого не пакінуць. Ён кажа: да, я ведаю, все, і астаўся. Астаўся з гэтымі параненымі людзьмі, да, прыйшлі немцы, да, расстралялі ўсіх параненых, і яго таксама. І можна сказаць па-людскі, сэнсу няма. Навошта? Ты загубіў сваё жыццё. Ты мог як святар служыць, ты мог дапамагаць іншым выжыўшым людзям. Але ён застаўся з тымі, хто было вядома, што іх проста пазабіваюць. Раздзяліў іх лёс. І вось такое цярпенне сапраўды мае сэнс. Канешне, яшчэ раз падкрэслю гэта, дарагі браты і сёстры, трэба вельмі шмат мудрасці і распазнання, што па сваім жыцці распазнаць, калі будзе гэты момант, якое цярпенне будзе маё, якое трэба прыняць з любові да іншага, да Бога, а якое, проста карыстаючыся розумам, пазбегаць. Бо гэта таксама нармальна. Кожнае добра перажытае цярпенне павінна прывесці да збаўлення. Але не кожнае цярпенне вядзе да збаўлення. Ведаеце, неаднойчы таксама і пра хрысціянаў, і пра католікаў можна пачуць такі голас, што вы такая рэлігія, дзе все церпіце. Дзе у вас цярпенне — это как культ. Трэба церпець, как я казаў, бо Бог такі быў. Не, трэба распазнаваць і быць гатовым любіць да канца. Любоў, яна будзе вымагаць ад нас, не ведаючы заўсёды, маю такое лёгкае падазрэнне, што заўсёды, але спадзяванне, што не. Любоў будзе вымагаць ад нас прайсці праз цярпенне. Не ведаючы гэта да канца, заўсёды так адбываецца, але вельмі моцнае прачуванне, што да. У розных сітуацыях. Калі любіш іншага чалавека, блізкага, роднага, мужа, жонку, дзяцей, прыходзіць момант цярпення. Калі любіш Бога, таксама прыйдзе момант цярпення. Не хацелася б, вельмі не хацелася б. Але так ці інакш гэта можа здарыцца. І вось няхай у тыя моманты нам хопіць, дарагі браты і сёстры, не столькі мужнасці, сколькі любові, каб убачыць, у чым сэнс, каб не баяцца увайсці ў цярпенне, якое будзе праяўленнем любові да іншага чалавека і, канешне ж, да Бога. Амэн.